Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Людзей вельмі часта цікавяць самыя незвычайныя аб'екты вакол нас. Нашу ўвагу міжволі ці адмыслова прыцягваюць самыя вялікія і самыя малыя, самыя прыгожыя і самыя жахлівыя цуды ці стварэнні, якія існуюць у гэтым свеце, а самыя дарагія і самыя танныя з'явы ці прадметы. Адным словам, самыя незвычайныя. Гэта абсалютна натуральная характарыстыка жыцця чалавека, нездарма ўзнікаюць всялякія там кнігі рэкордаў Гіннесу, папулярныя тэлешоу пра самыя-самыя. І ў гэтым сапраўды ёсць пэўны рэзон. Праз гэта мы разумеем свет вакол нас, разумеем яго межы, ад чаго да чаго можа існаваць тая ці іншая з'ява. І ў гэтым жа кантэксце мы разумеем сваё месца ў гэтым свеце. Дык вось, хацелася б сёння з вамі паразважаць на такую тэму, як самыя незвычайныя кнігі і спыніцца на адным толькі прыкладзе, на адным пытанні, на которое паспрабуем адказаць. Пытанне будзе пра самую вялікую, самую прыгожую, самую дарагую кнігу, якая існавала на беларускіх землях ад часоў узнікнення кніжнасці у нашых краях і ажно да прынамсі 19 стагоддзя. У 20 стагоддзі тут ужо ўсё пачало мяняцца, але нават можна было б і за ўсю гісторыю паспрабаваць знайсці такія вось цікавосткі. Мне падаецца, што на гэта пытанне, якая ж кніга была ў нашай гісторыі самай вялікай, прыгожай, дарагой і можа яшчэ якой, будзе цяжка адказаць на першы погляд, але вы ведаеце, хутчэй за ўсё адказ ужо ёсць. Так атрымалася, што у нашай гісторыі ёсць кніга, якая прэтэндуе на статус адразу вось у гэтых як мінімум 3 намінацыях: самай дарагой, самай вялікай і самай прыгожай. Гаворка сёння пойдзе пра Біблію. Не дзіўна, можа быць, у гэтай аўдыторыі распавядаць пра Біблію, але пра незвычайнае выданне, которое было на доўгі час пазабытым. Гаворка пра берасцейскую альбо радзівілаўскую Біблію. Паспрабуем на яе сёння зірнуць праз прызму вось нашых сучасных акуляраў. Паспрабуем зірнуць на старадрук ажно 16 стагоддзя, які на цэлыя стагоддзі пераўзышоў амаль усё, што ўзнікала ў кніжнай прасторы нашай зямлі, вось Беларусі, і нічога блізка падобнага сапраўды больш не нараджалася, прынамсі, вельмі доўгі час. Адным словам, самая дарагая, самая прыгожая і самая каштоўная кніга, што ўзнікла на беларускіх землях у 16 стагоддзі і надзвычай доўга заставалася непераўзыдзенай. Паспрабуем вось адкрыць арыгінал, паспрабуем зірнуць на яго ўласнымі вачыма і ацаніць, у чым жа непаўторнасць і каштоўнасць гэтага сапраўды унікальнага выдання. Хвала Хрысту, дарагія сябры, слухачы і гледачы, мы ў межах сённяшняга праекту паспрабуем адкрыць, паразважаць над рарытэтам і, можа быць, яго асэнсаваць. Што ж, вось пачнём мы, відаць, са знешняга выгляду. Перад намі ляжаць кнігі. Кнігі 16 стагоддзя. Першае, што дзівіць, гэта нібы розныя выданні. Перад намі фактычна вось розныя і па памеры, і па аздобе кніжкі, але адразу скажу, што гэта адно і тое ж выданне. Гаворка, канешне, пра берасцейскую Біблію, і, як бачыце, пераплёты, матэрыялы для гэтых пераплётаў, іх колер, аздоба дэкаратыўнымі элементамі вельмі моцна адрозніваецца ад між сабою. Так, это ўсё нібы абсалютна розныя кнігі. І тут трэба адразу сказаць, што мы перад сабою бачым не розныя выданні, кніга адна і тая ж, але яны аздобленыя па-рознаму. Чаму? Бо ў часы Францішка Скарыны, у часы выдаўцоў берасцейскай Бібліі, то бок у тым самым 16 стагоддзі, пераплёт, вось такая знешняя форма забеспячэння кнігі, яе аправа, была справаю уладальніка. Таму кніга прадавалася без пераплёту найчасцей.
Для гэтага ёсць некалькі прычын. Па-першае, пераплёты таго часу гэта дарагая з'ява. Замовіць сабе драўляны, напрыклад, абцягнуты скурай ці пергаменам пераплёт з цісненнем ці залачэннем, з нейкімі адмысловымі выявамі, з металічнымі вось такімі ахоўнымі элементамі, нарожнікі на вуглах, бачыце, ці жукавіны, которые утрымліваюць вагу кнігі на ніжняй дошцы, на ніжнім вечку аправы. Гэта ўсё абсалютна індывідуальнае. І гэта каштавала вялікіх грошай. Не кожны мог сабе гэта дазволіць. Таму мы бачым і больш дарагія, і больш танныя пераплёты. На іншых пераплётах ёсць гербы уладальнікаў, не выдаўцоў, а менавіта уладальнікаў, пра што таксама трэба было б сказаць. Это значыць што уладальнік сам сабе мог кнігу нейкім чынам прыгожа аздобіць, каб яна адпавядала стылю яго прыватнай бібліятэкі. Ну, напрыклад, вядомыя беларускія мецэнаты, магнаты, шляхта, которая мела фінансавыя магчымасці, яна спрабавала, безумоўна, ствараць уласную бібліятэку так, каб яна выглядала прывабна, каб кожная кніга выглядала як сапраўдны скарб, і, напрыклад, была магчымасць на аправе, на пераплёце цісненнем, напрыклад, змясціць выяву герба ўладальніка. Ну, от як такі варыянт. Альбо нейкія іншыя дэкаратыўныя элементы, якія б мелі такі нейкі індывідуальны стыль. Вось. І гэта таксама вельмі важна. Мы бачым, напрыклад, бібліятэкі адных магнатаў ці шляхцічаў, зробленыя са свіной, светлай такой амаль белай скуры, у іншых чырвоная скура вельмі актыўна цялячая, выкарыстоўвалася часам фарбаваная, ці карычневая, ці нейкая іншая. Вось. Усё гэта асаблівасці уладальнікаў. Мы гэта рэдка ўспрымаем проста таму, што найчасцей мы маем справу з кнігай ужо ў выдавецкім пераплёце. Гэта адзін момант. І другі момант, як бачым, кніжкі трошкі розных памераў, што дзіўна. Ну як жа, да, адно выданне можа мець розныя памеры. Калі мы кажам пра старадрукі, то вось на вялікі жаль, да, мы разумеем, што кнігі гінуць, могуць быць пашкоджаныя агнём, ці нейкімі вадою, напрыклад, залітыя па краях, ці яшчэ што, і кнігі патрабуюць рэстаўрацыі. Дык вось вельмі часта, як правіла нават, і пры вырабе пераплёту, вось гэтай аправы на самым старце, і ў далейшым пры рэстаўрацыі краі кніг абразаліся. Менавіта па гэтай прычыне вельмі часта палі ў кніг былі вялікія, шырокія, каб была заставалася вось гэта магчымасць у далейшым яшчэ і нешта адрэзаць пры чарговых пераплётных ці рамонтных работах з кнігаю. І ў выніку вось да нашага часу, праз 400 да 500 гадоў, кнігі даходзяць рознага памеру, бо іх некалькі разоў рэзалі. На жаль, пры гэтым часам адрэзваюцца нават фрагменты тэксту, і вось адкрываючы ўжо берасцейскую Біблію, мы часам бачым, што нават фрагменты тэксту бываюць абрэзаныя альбо вельмі моцна заціснутыя ў карэнчык, у сярэдзіну вось кнігі, дзе згінаюцца старонкі, і вельмі складана прачытаць тэкст унутры гэтых кніг. Ну, але мы ідзем далей, вось гартаем гэтыя нашыя старадрукі. І што мы з вами бачым? Мы бачым, безумоўна, незвычайны памер. Кніга сапраўды фаліянтная. Берасцейскую Біблію можна паўнацэнна, упэўнена назваць першым беларускім фаліянтам. Вот у наш час вельмі часта нават трэба прызнаць, журналісты і нават навукоўцы ўжываюць слова фаліянт у дачыненні проста да нейкіх старых кніг. От у мяне там ляжыць фаліянт, ці я ў бібліятэцы працаваў, глядзіце, які рэдкі такі фаліянт на стале. Фаліянт – гэта слова, якое абазначае кнігу вельмі вялікага памеру. Кнігу так званую у аркуш, калі мы кажам пра такі паліграфічны падыход, кніга, ну, прасцей кажучы, 40 сантыметраў недзе, так, і больш, гэта ўжо фаліянт. Гэта вышыня старонкі, так? Вось у берасцейскай Бібліі памер старонкі большы, чым 40 сантыметраў. Мы з цяжкасцю можам сказаць, якім быў арыгінальны пачатковы фармат гэтай кнігі. Мне даводзілася працаваць з дзесяткамі экзэмпляраў гэтага выдання. Усе яны маюць розныя памеры, вось па названых прычынах.
і самыя вялікія з іх маюць фармат больше, чым 40 сантыметраў. Гэта сапраўдны фаліянт, калі яго разгарнуць, то кніга мае вось па шырыні больш, чым паўметра, да 70 сантыметраў размах крыла, так бы мовіць, да, атрымліваецца размах крыла ў гэтай кнігі. Калі яна ляжыць на стале, бо дадаецца яшчэ і трошкі шырыня пераплётнай вось гэтай крышкі драўлянай, напрыклад, которая выступае, плюс карэнчык, вось гэта, ну, нешта такое фундаментальнае, сапраўды, часам вот кладзеш гэтую берасцейскую біблію перад сабой, яна ўвесь стол займае 40 сантыметраў у вышыню і да 70 ў шыркі, гэта просто нешта незвычайнае абсалютна, таму сапраўды гэта першы беларускі фаліянт, і па сваіх фізічных памерах мы нічога блізка падобнага не маем. Калі мы зірнём у энцыклапедыі, напрыклад, у беларускія слоўнікі, энцыклапедыі ці падручнікі, то, на вялікі жаль, там вельмі часта мы бачым памылковыя звесткі пра аб'ём гэтай кнігі. Недзе пазначана, што 750 старонак, ці 744 старонкі, ці нейкая іншая лічба. У рэальнасці арыгінальны памер значна большы, і ўсе, хто бачылі берасцейскую біблію ўжывую, ведаюць, што яна проста каласальную яшчэ не толькі шырыню вышыню мае, але яшчэ і таўшчыню. Старонак у гэтай кнізе амаль 1500. От вы ўявіце сабе кнігу велічэзнага фармату яшчэ на 1500 старонак. Я прызнаюся, мы, калі рабілі факсімільнае ўзнаўленне берасцейскай бібліі ў 2019 годзе, вот была такая задача зрабіць факсіміле. Тады Берасці святкавала сваё тысячагоддзе, і мэрыя, ну, ці лепш сказаць, гарадскі выканаўчы камітэт замовілі такое ўзнаўленне. Ну, нават не столькі замовілі, але яны фактычна ініцыявалі працу па факсімільным узнаўленні берасцейскай бібліі. Былі ў нас тады і спонсары, якія падтрымалі гэтую ініцыятыву. То есть была магчымасць і было жаданне. А вось магчымасці выдаўцоў амаль не знайшлося. То есть у 16 стагоддзі можна было выпусціць кнігу на 1500 старонак вось такога фармату каласальнага, а ўжо ў 21 з гэтым вялікія праблемы. Бо знайсці машыну, напрыклад, друкарскую, якая лічбавым друкам магла б вось такі фармат старонак друкаваць, амаль нерэальна ў Беларусі. Ці мы мелі задачу друкаваць недзе за мяжою гэту кнігу, дзе сапраўды ёсць такія друкарскія магчымасці, альбо давялося, мы зрабілі такі выбар, все-таки друкаваць самастойна тут у Беларусі, але фактычна ўручную. Кожны аркуш рабіўся індывідуальна, спецыяльна, як і ў старыя часы, уручную прышываўся, рабіўся ручны каптал. Вось гэта все, безумоўна, надзвычай было цікава, але і надзвычай складана, канешне. То уявіць, як у сярэдзіне 16 стагоддзя, а это 1563 год, як у сярэдзіне 16 стагоддзя вось магла быць надрукаваная такая кніга, нам сёння амаль немагчыма. То есть вот у 21 стагоддзі нам складана надрукаваць. І кніга выйшла ў нас вагою каля 15 кілаграмаў. Вы сабе уявіце, 15 кілаграмаў кніга, фаліянт на 1500 старонак. Гэта нешта неапісальна вялікае, безумоўна. Праблема вось з гэтай нумарацыяй старонак складаная. Зараз паспрабую вам паказаць, каб вы разумелі, як няпроста працаваць вось з апісаннем старадрукаў. Хаця гэта кніга як бы не рукапісная, там бы давялося яшчэ памучыцца, тут трошкі прасцей. Вот глядзіце, нават банальна падлічыць колькасць старонак надзвычай складана. Адкрываем кнігу і бачым, што нумары старонак на першых жа старонках вось не прастаўленыя, не бачым ніводнага нумара, ні старонкі, ні аркуша, ні іншых нейкіх такіх прывычных нам пазначэнняў. Ідзе першы аркуш, другі, трэці, чацвёрты, ні аднаго нумару старонак. Гэта характэрная з'ява, якая мелася ажно да 19 стагоддзя і была вельмі папулярнай, калі уступныя тэксты, тытульны аркуш, прадмовы, нейкія змест і іншыя такія, ну, скажем, дапаможныя раздзелы не нумараваліся. І вось першыя 13 аркушаў альбо 26 старонак у берасцейскай бібліі не пранумараваныя. На гэтых старонках такія пачатковыя раздзелы размешчаныя. Мы да зместу, можа, яшчэ дойдзем, але пакуль от форму глядзім. Далей пачынаецца тэкст Старога Запавету. Кніга быцця, і пайшлі далей усе кнігі Старога Запавету. Вялікі аб'ём.
І вось мы можам пагартаць гэтыя старонкі адна за адною, і тут мы бачым 579 нумараваных аркушаў. Але калі быць уважлівымі, мы ж даследчыкі з вами, так, мы будзем сёння вельмі уважліва аналізаваць, то мы знойдзем мноства памылак. Ну вось, напрыклад, аркушы з 1 до 99 нумараваныя, а потым 100 аркуша мы ўжо не бачым. 100, 101 аркушы, да, вось яны недзе зніклі. Чаму? Бо паблыталіся месцамі. Перад 101 аркушам стаіць 110. Вот такая дзіўная сітуацыя. Потым 101, 109, 100 зусім няма. Потым пасля 109, 111, 113. Далей 113 яшчэ раз. То есть мы бачым шмат памылак у нумарацыі аркушаў. Дарэчы, як бачыце, няма нумарацыі старонак, на адвароце кожнага аркуша новай лічбы няма. І гэта таксама непрывычна для нас. Мы прывыклі так, што ў версе злева і справа стаяць нумары старонак. Тут такога няма. Вучымся працаваць са старадрукамі, найчасцей яны нумараваліся толькі па аркушах. І тое гэта добра, калі нумараваліся. Многія кнігі, асабліва рукапісныя старыя, яны не маюць ні пагінацыі, гэта нумарацыі старонак, ні фаліяцыі, гэта нумарацыя аркушаў. Яны маюць іншыя свае вельмі спецыфічныя асаблівасці. І нам таксама пашанцавала, што тут мы бачым звычайныя нам прывычныя арабскія лічбы, бо, напрыклад, у таго ж Скарыны мы сустракаем нумарацыю кірылічнымі лічбамі, для чаго выкарыстоўваліся літары кірылічнага алфавіту з цітлам зверху. Такая непрывычная для сёння абсалютна традыцыя. З гэтым былі б для нас з вами вялікія праблемы. Тут трошкі прасцей. То есть што мы бачым? Ёсць вялікая колькасць аркушаў не нумараваныя ў пачатку. Потым пачынаецца стары запавет, які напісана, што мае 579 аркушаў. Калі ж мы гэта ўсё пералічылі, то ў сапраўднасці атрымалася 582 аркушы. Далей пачынаецца новы запавет. І ў новым запавеце таксама напісана, што змешчана, калі паглядзець у канцы, 143 аркушы новага запавету. У сапраўднасці таксама там ёсць памылкі, і рэальна там 142 аркушы новага запавету. А ў канцы яшчэ кнігі дадатковы такі раздзел з прадметным паказальнікам, ён таксама не мае нумарацыі аркушаў. Ну вот гэта і ёсць праблема. То есть калі ты працуеш са старой кнігаю, то можаш быць гатовы да вось такіх дэтэктыўных пошукаў у банальных пытаннях. Ну вось, напрыклад, колькі старонак, да, у кнізе. Гэта будзе вялікая даследчая праца, бо кожны аркуш трэба пераправяраць. На вялікі жаль, тут будзе шмат праблем, бо гэта не сучасны друк. Калі мы ў камп'ютары, да, напрыклад, у рэдактары Word ці нейкім іншым, да, ствараем электронны файл, і ўсе староначкі аўтаматычна і без памылак цудоўна нумаруюцца. Вось у старыя часы гэта ўсё рабілася ўручную, а прычым кожны ж аркуш паасобку друкаваўся, спачатку тыраж аднаго аркуша, потым тыраж другога, бывалі памылкі, замены. Карацей, вы бачыце, што гэта, ну, просто вот нейкі дэтэктыў сёння з гэтым разбірацца. Але такіх пытанняў зусім хапае. Вот, ну, мы сёння з вами будзем такімі сапраўднымі даследчыкамі. Напрыклад, звярну вашу увагу, што у кнізе мы не бачым прывычных нам элементаў, напрыклад, на тытульным аркушы. Хто аўтар, хто рэдактар, хто перакладчык. Нават назва кнігі, пад якой яна ўсім вядомая, Берасцейская Біблія, Брэсцкая Біблія, Біблія Брэсцкая, Біблія Бжэска, Радзівілаўская Біблія, Біблія 1563 года і гэтак далей. Нічога гэтага мы на тытуле не бачым. На тытуле доўгая назва гатычным шрыфтам. Вось яшчэ адна праблема для сучаснага даследчыка. Паспрабуй, ты прачытай гэтую готыку. Мы ўжо ад яе адвыклі зусім, правда? Ось, дасведчаныя то чытачы, я думаю, справяцца з гэтай задачай. Паспрабуем, давайте разам прачытаць, як жа гэта кніга называецца ў сапраўднасці. І вось мы чытаем. Біблія święta to jest księgi Starego i Nowego Zakonu, właśnie z żydowskiego, greckiego i łacińskiego, nowo na polski język z pilnością i wiernie wyłożone. Бачым, што мова польская, хаця вельмі моцна адрозніваецца ў правапісе ад сучаснай польскай мовы. У перакладзе на сучасную беларускую мову гэта б гучала як святая Біблія. Гэта значыць кнігі старога і новага запаветаў са стараннасцю і пільнасцю нанова перакладзеныя з габрэйскай, грэцкай і лацінскай на польскую мову. Што мы бачым з вами?
што гэта Біблія. Святая Біблія, якая ўключае вось сапраўды дзве часткі, кнігі старога і новага запаветаў. Не берасцейская Біблія, не радзівілаўская Біблія. Гэта сучасныя найменні, пад которымі яна існуе. А ў арыгінале гэта проста святая Біблія. Біблія свента. Прычым бачым доўгую назву, якая ўключае апісанні, з чаго складаецца кніга, з якіх моў адбываўся пераклад, значыць, для выдаўцоў гэта было важна. Адным словам, бачыце, ўжо ёсць адрозненні некаторыя. Тут мы не бачым наўпрост ні месца выдання, нават ні даты. Там трошкі далей, калі уважліва ўглядзецца, па старонках пагартаць, прадмовы пачытаць, то мы знаходзім, што кніга пабачыла свет у берасці і была падпісана ў друк, вось, і яна выпушчана 4 верасня 1563 года. То есть ёсць нават дакладная дата, дзень, калі кніга пабачыла свет. Гэта таксама для нас важнае мае значэнне, безумоўна. Мы маем нават дзень выхаду кнігі ў свет. Складана сказаць, ці гэта дзень падпісання кнігі ў друк, ці гэта дзень, калі прадмова была падпісаная мецэнатам, напрыклад. Альбо гэта дата друку першай старонкі ці дата друку апошняй старонкі, ёсць тут розныя гіпотэзы, хаця больш ці менш упэўнена можна здагадвацца. Тым не менш, бачыце, у нас ёсць канкрэтная дата, канкрэтны дзень, на который мы можам з вами арыентавацца. Ну што ж, цудоўна. Вось мы з вами бачым кнігу. Што яшчэ звяртае на сябе нашу ўвагу? Хутчэй за ўсё, незвычайна прыгожая мастацкая аздоба. Калі мы з вами сказалі, што гэта кніга ці не самая прыгожая з айчынных усіх выданняў, то сапраўды на гэта варта звярнуць увагу. Паглядзіце, якія тут выкарыстаны шрыфты. Першае ж, да, мы ўжо на тытульным аркушы гэта бачылі. Готыка. Прыгожы, прывабны гатычны шрыфт, які характэрны быў для тагачаснай амаль усёй Еўропы. І гэта, сапраўды важна. На гэта варта звярнуць увагу. Набор тэксту па староначках. Мы тут бачым такі прыгожы падзел на два вялікія слупкі, у якіх ідзе асноўны тэкст. І яшчэ два дапаможныя слупкі па краях, дзе змешчаныя каментарыі, адсылкі да іншых кніг Бібліі, напрыклад. І гэта таксама вельмі характэрна, але складана. Уявіце сабе такую кнігу, так, это, нават сёння складана надрукаваць 4 слупкі на старонцы, а ў развароце 8 слупкоў мы бачым. Гэта паліграфічна надзвычай складана нават выканаць. Адным словам, мы бачым сапраўдны шэдэўр. Шэдэўр у плане мастацтва кнігі, падачы. Прыгожыя вялікія палі, пакінутыя адмысловыя для каментароў, для пазначэнняў, і на многіх экземплярах мы бачым мноства самых розных каментароў на палях, якія рабілі ўжо чытачы ў далейшым. Не толькі выдавецкія ёсць каментары, так, але і каментары, якія ўзнікалі ў часе выкарыстання ці бытавання гэтых кніг. Што яшчэ? Безумоўна, гравюры. Безумоўна, гравюры звяртаюць нашу з вами ўвагу, і можа ў першую ж чаргу. Як толькі мы адкрываем кнігу, мы ў ёй знаходзім вельмі незвычайныя, прыгожыя, дасканалыя гравюры. Ужо тытульны аркуш цэльна гравіраваны. Ён стаў у нейкай ступені нават брэндам, пазнавальным брэндам, які сёння актыўна выкарыстоўваецца. Вельмі прыгожая такая рамка з сюжэтнымі выявамі вакол назвы кнігі. Прычым у кнізе гэтай ажно 2 тытульныя аркушы. Асобны аркуш у самым пачатку для ўсёй кнігі, для Бібліі, так, дзе пазначаная і назва выдання, і асобны аркуш для новага запавету. Ён пачынаецца з такой жа гравюры, у цэнтры якой упісаны трошкі іншы тэкст. Скарочана, абазначана, што гэта ўжо пачынаецца новы запавет. Дык вось, гэты тытульны аркуш, гэта безумоўны шэдэўр мастацтва рэнесансу. Прыгожая гравюра у паўночна-еўрапейскім стылі, так бы можна было сказаць. Гэта нямецкая гравюра, назовём гэта так, да, нямецкі тып, падобны нечым да гравюр Дюрера нават, ці іншых майстроў таго часу. Гравюры ў тэксце берасцейскай Бібліі, гэта і іншыя, а мы бачым з вами, калі пагартаем яшчэ далей 14 вялікіх гравюр, якія многімі мастакамі, гісторыкамі мастацтва лічацца сапраўднымі шэдэўрамі беларускай гравюры 16 стагоддзя.
гэтыя ўсе гравюры выкананыя ў тэхніцы ксілаграфіі. Ксіла – гэта дрэва, графа – пішу. У дадзеным выпадку гэта слова абазначае гравюру на дрэве, так званую абразную гравюру. Бярэцца драўляная дошка, на ёй пераносіцца на яе ці адразу на ёй малюецца нейкая выява, усё лішняе абразаецца, а тое, што не абрэзана, яно будзе як бы выступаць над паверхняю, таму гэта называецца высокая гравюра. І на яе можна накатваць валікам, напрыклад, ці набіваць адмысловымі прыладамі фарбу, якая ў далейшым будзе пры дапамозе друкарскага варштату ці прэса пераносіць выяву, адбітак рабіць на паперы. І гэта тэхніка адна з самых старажытных, безумоўна, у плане тэхнік гравюры, графічнага мастацтва, і адна з дасканалых. Такія дошкі, праўда, доўга не жылі, яны маглі забяспечыць у добрым варыянце некалькі соцень адбіткаў, але часам магло даходзіць і да 1000. Вось мы перад сабою бачым прыгожыя гравюры. Мастацтвазнаўцы доўга вагаліся, хто гэтыя мастакі, што яны, дзе рабіліся гэтыя гравюры, у беларускім Берасці ці недзе яшчэ. І да сёння пытання адназначнага адказу не мае. Мы можам упэўнена сказаць, што гэтыя гравюры створаныя пад уплывам еўрапейскіх выданняў Бібліі. Найчасцей згадваюць жэнеўскую Біблію. Гэта хіба што ці не самы дасканалы пераклад Бібліі на англійскую мову тагачасны, выпушчана літаральна на 3 гады раней, чым наша берасцейская Біблія. І некалькі іншых Біблій, якія пабачылі свет у Германіі, у Францыі, у Даніі, у Швецыі, таксама нагадваюць па мастацкай стылістыцы вось гэтыя выявы, што мы знаходзім у канкрэтна выданні берасцейскім. Мы нават некаторыя аналогіі знайшлі. Я доўга шукаў па розных еўрапейскіх выданнях 16 стагоддзя нешта падобнае, і вось у Эрхарда Альдорфера, мастака 16 стагоддзя, мы бачым падобныя гравюры. Але, безумоўна, берасцейская Біблія унікальная. Нідзе мы гэтыя гравюры не сустракаем ні да берасцейскай Бібліі, ні пасля яе. Вось калі, напрыклад, Скарына, так ён, мы ведаем сёння гэта дакладна, часткова выкарыстоўваў гравюры, у тым ліку нямецкія і чэшскія, ранейшага часу для сваіх выданняў. Ці ён іх набыў, ці ў друкарні яны заставаліся, выкарыстоўваліся. Складана сёння сказаць, але там былі гравюры як адмыслова створаныя для выданняў Скарыны, гэтак і ужытыя з ранейшых выданняў, напрыклад, з сусветнай хронікі Хартмана Шэдэля. Але у дачыненні да берасцейскай Бібліі, то дакладна абсалютна гэтыя гравюры былі адмыслова створаныя для дадзенага выдання для берасцейскай Бібліі. І яны унікальныя, яны не падобныя, каб была поўная аналогія ні да якіх іншых еўрапейскіх гравюр. Хаця школа сапраўды гэта паўночнаеўрапейская. І мы, відаць, у яе ў пэўнай ступені ўпісваемся, бо менавіта гэта тэхніка ксілаграфіі у далейшым атрымала найшырэйшае распаўсюджанне ў беларускім кнігадрукаванні, пачынаючы яшчэ ад Скарыны, далей берасцейская Біблія, і потым іншыя беларускія выданні працягвалі гэтую тэхніку. Вось такая спецыфіка. Можам гартаць кнігу бясконца і дзівіцца яе прыгажосці. Шматлікія ініцыялы, тут іх проста калі не нават сотнямі, так, мы можам налічыць унікальныя, прыгожыя, багата аздобленыя ініцыялы, рознай трошкі стылістыкі яны, але ў цэлым яны захоўваюць такое цэласна прывабнае мастацкае бачанне тэксту. Біблія, безумоўна, берасцейская, унікальная сваім зместам. Пра гэта можна было б вельмі шмат сказаць яшчэ. Сапраўды гэта знакавае выданне Бібліі. Яно стала помнікам сваім стваральнікам, помнікам Берасцю, і нездарма сёння ў Берасці яе ўшаноўваюць. Стаіць помнік берасцейскай Бібліі перад абласной бібліятэкаю. Мікалай Радзівіл-Чорны, выдавец гэтай кнігі, з асобнікам берасцейскай Бібліі стаіць на помніку тысячагоддзя Брэста, і многа іншых магу прыкладаў прывесці. Самае важнае, што Біблія праславіла гэты горад, праславіла Радзівілаў, праславіла Беларусь. Яна стала цудоўным прыкладам працы з біблейскім тэкстам, вельмі наватарскім. У ім мы ледзь не ўпершыню бачым у
еўрапейскім кнігадрукаванні такі паўнацэнны падзел на вершы. Ён вось літаральна толькі-толькі пачаў з'яўляцца ў друкаваных выданнях. Мы сёння, калі чытаем з вами Біблію, так, для нас прывычна бачыць яе падзел на кнігі, кнігі дзеляцца на раздзелы ці главы, унутры іх мы бачым вершы. І сёння вельмі лёгка і зручна адсылацца да канкрэтнага раздзела ці главы і да канкрэтных вершаў, што лічыцца, ну, вось для нас сёння абсалютна натуральным. Аднак такога падзелу яшчэ вось 5 стагоддзяў таму не было. Калі вы, напрыклад, адкрыеце тыя ж кнігі Францішка Скарыны, там кнігі на вершы яшчэ не дзеляцца. На главы кнігі падзеленыя былі ўжо даўно. Пэўныя спробы яшчэ і ў габрэйскай традыцыі былі здзейсненыя вельмі даўно, ўжо шмат стагоддзяў таму назад, ужо недзе ў 3-4 стагоддзях гэты падзел так больш ці менш аформіўся. У еўрапейскай традыцыі падзел на часткі адбыўся ў 13 стагоддзі, у першай палове 13 стагоддзя, і тут найперш у Францыі гэты рух распачынаўся. Канцлер Парыжскага універсітэта тады Стэфан Лангтон, который потым быў арцыбіскупам кентэрберійскім, ён прапанаваў такую асобную сістэму падзела біблейскага тэксту на раздзелы і ўжыў акурат да вульгаты, да лацінскага тэксту гэты падзел. А вось падзел на вершы адбыўся паўнацэнна ў еўрапейскай хрысціянскай традыцыі толькі ў 16-м, нават у сярэдзіне, ці лепш сказаць, у другой палове 16 стагоддзя. Гэта акурат перыяд берасцейскай Бібліі. Вось менавіта тады спачатку Пагнус Сантес, недзе ў 1540-м ці трошкі раней годзе, пры падрыхтоўцы свайго цудоўнага перакладу Бібліі з іўрыту, вельмі набліжанага да арыгіналу, ён прапанаваў сваю спробу падзелу тэксту на вершы, а ў габрэйскім асяроддзі гэты падзел ужо аформіўся. І ў далейшым вядомы французскі, парыжскі, а потым жэнеўскі друкар Робер Этьен ці Робертус Стэфанус гэты падзел у 1555 годзе ужыў у сваім выданні, якое якраз грунтавалася на перакладзе Пагнуса Сантеса, і гэты падзел фактычна ўвайшоў у еўрапейскую традыцыю. У далейшым і каталікі, і пратэстанты, і праваслаўныя, і уніяты нават, і нават наадварот габрэі пад уплывам гэтых акурат выданняў сталі ўжываць вось гэты новы падзел кніг Бібліі на раздзелы адпаведныя на вершы. І як бачым, вось выданне Этьена 1555 год, а выданне берасцейскай Бібліі праз 8 гадоў толькі пасля таго. Літаральна вось адно з першых еўрапейскіх выданняў новай структуры. Наватарскім там шмат што было. Паказальнік прадметны, который мы бачым у канцы кнігі, вельмі зручны. Табліцы, которые дапамагалі знайсці тыя ці іншыя тэксты на кожны дзень года, так, у адпаведнасці з календаром. Шмат што. Цудоўныя прадмовы на пачатку, прысвячэнні. От гартаем, напрыклад, мы тытульны аркуш берасцейскай Бібліі, і на адвароце яе мы бачым верш. Паэзія 16 стагоддзя. Хто з вас ведае пра паэзію 16 стагоддзя ў Беларусі? У нас рэдка калі знойдзеш у падручніках, напрыклад, вершы, сілабічныя вершы Францішка Скарыны, якія ёсць у яго кнігах. Сілабіка ўжо на той час была на беларускай зямлі. Гэта унікальная абсалютна інфармацыя, которая, ну, вельмі важная, мне падаецца, для любога сёння чалавека. І вось у берасцейскай Бібліі верш Цыпрыяна Базыліка ў гонар, который быў хутчэй за ўсё рэдактарам і выдаўцом берасцейскай Бібліі разам са Станіславам Мурмеліусам. Бачым верш у гонар Мікалая Радзівіла Чорнага. Мы тут можам знайсці і герб магната, мецэната, князя Радзівіла, і вось гэта вершаванае прысвячэнне. Гэта сапраўдны літаратурны твор. Гэта дасканалы і варты ўвагі нашай з вамі, которые сёння, мякка кажучы, вельмі рэдка узгадваецца ў гісторыі беларускай літаратуры. Тое ж трэба сказаць і пра аўтарскія, прыгожыя, глыбокія прадмовы і прысвячэнні. Прадмову таго ж Мікалая Радзівіла Чорнага, якая была адрасаваная вялікаму князю і каралю Жыгімонту Аўгусту, сябру і у некаторай ступені паплечніку князя Радзівіла. Бачым тут прадмову рэдактараў і перакладчыкаў. Гэтыя тэксты, гэта
просто глыбокая багаслоўская крытыка, аналітыка, палеміка, которую нам абавязкова трэба ведаць і разумець у кантэксце вывучэння хрысціянскай традыцыі на беларускай зямлі. Унікальны помнік, вельмі цікавы, проста бясконца важны, і яго значнасць разумелі нашы продкі. Берасцейскую біблію цанілі як сапраўды унікальны артефакт, як не толькі святое пісанне, што відавочна абсалютна, але яшчэ і як культурны помнік. І ў гэтым сэнсе берасцейская біблія ўжо больш як 4,5 стагоддзі застаецца каласальна каштоўнай культурнай каштоўнасцю на нашай зямлі. На жаль, толькі ў наш час пачынаецца вяртанне памяці пра такія каштоўнасці. Мы, на вялікі жаль, страцілі вялікую долю, вялікую частку нашых культурных скарбаў і найперш кніжных скарбаў. Яны прасцей гараць, чым мураваныя палацы ці храмы. Яны лягчэй вывозяцца з нашай зямлі, чым тыя ж вось архітэктурныя ці нават скульптурныя аб'екты. На вялікі жаль, мы страцілі самыя каштоўныя, самыя старажытныя беларускія рукапісы і многія старадрукі. Берасцейская біблія не выключэнне. Нягледзячы вось на яе значнасць, мы не маем сёння ў Беларусі ніводнага ідэальнага экземпляра, вось дзе былі б усе староначкі прадстаўленыя. Ёсць 3 фрагменты, большыя ці меншыя, у розных калекцыях. 2 з іх можна назваць, 2 экземпляры, амаль што поўнымі. Гэта экземпляры, якія знаходзяцца ў Брэсце, у музеі горада Брэста, гісторыі горада Брэста і ў цэнтральнай нашай навуковай бібліятэцы Акадэміі навук. А таксама ёсць фрагмент, які захоўваецца ў Брэскай абласной бібліятэцы. Плюс яшчэ да нядаўняга часу 2 асобнікі былі ў прыватных калекцыях на беларускай зямлі. Адзін відавочна ўжо знаходзіцца з іх не ў Беларусі, але тым не менш, вось хоць нешта мы ўжо сёння маем. Так ці іначай, мне хочацца пра гэта наўмысна сказаць, мы павінны памятаць уласную гісторыю. Біблейскія выданні, якія ў нас ствараліся прадстаўнікамі розных канфесій, каталікамі і праваслаўнымі, пратэстантамі і уніятамі, а таксама святое пісанне, тэксты, пісаныя габрэямі, іўдзеямі, альбо татарамі, мусульманамі, усе гэтыя аб'екты сакральнай культуры з'яўляюцца безумоўнай каштоўнасцю. І што важна, нашы продкі разумелі, нягледзячы на свае канфесійныя арыентацыі і прыналежнасць, разумелі каштоўнасць святога пісання і захоўвалі гэту спадчыну праз стагоддзі. Мы бачым каталіцкія кнігі ў праваслаўных ці уніяцкіх бібліятэках і наадварот праваслаўныя ці уніяцкія ці пратэстанцкія выданні ў бібліятэках каталіцкіх манастыроў ці касцёлаў. Многія кляштары і дагэтуль так маюць багатыя калекцыі. Усё гэта сведчыць пра традыцыі паразумення, якія мусяць заставацца на нашай зямлі, і хацелася б спадзявацца, што берасцейская біблія будзе адным з прыкладаў глыбокага і паважлівага стаўлення нашых продкаў да Слова Божага, да святога пісання, да тэксту, который вызначыў нашу цывілізацыю і нашу культуру. Хай памяць пра гэты помнік таксама застаецца з намі. Я ўпэўнены, што разуменне і бачанне вось так на ўласныя вочы дапаможа нам вярнуць памяць і разуменне каштоўнасці гэтых помнікаў мінуўшчыны. Да новых сустрэч, будзем вяртаць такія важныя, такія знакавыя помнікі нашай мінуўшчыны, якія распавядаюць пра наш народ. Будзем вяртаць іх у культурную прастору, навуковую прастору, грамадскую, будзем абмяркоўваць і спадзяюся да новых сустрэч. Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.